Прыгон, прыгоннае сяляне, прыгоннае права. Тэрміны вядомыя беларусам са школы, правда, толькі тым, хто вучыў гісторыю па-беларуску. У расейскай мове і ў расійскіх падручніках тая самая ці падобная з'ява выступае пад зусім іншым тэрмінам. Дык насамрэч, што такое прыгон? У чым ягоная сутнасць? Як ён выглядаў? Калі з'явіўся, як доўга жыў у Беларусі? Ці нешта змянілася з тым прыгонам, калі нас забрала Расія? І ўрэшце, ці праўда, што ён ажыў у 20-е стагоддзе? Ці можам казаць пра прыгонны лад, або прынамсі яго элементы ў савецкіх калгасах? Спадзяюся, на гэтыя пытанні адкажа спецыяліст па гісторыі беларускага сялянства прафесор Сергей Токць. Ад другой паловы канца 15 стагоддзя у позняй сярэднявечнай Еўропе праявіўся так званы аграрны дуалізм. Менавіта падзел кантыненту прыблізна ўздоўж лініі ракі Эльбы паводле кірункаў развіцця сельскай гаспадаркі. На захад ад Эльбы гаспадарка капіталістычная. Сяляне мелі асабістую свабоду, зямлю ва ўласнасці ці ў арэндзе, плацілі падаткі і арэнду пераважна ў грошах. На ўсход ад Эльбы, у Польшчы, Вялікім княстве літоўскім і іншых краінах наадварот узмацніліся элементы феадальнай гаспадаркі. Землеўласнікам-феадалам, якія зараблялі праз экспарт на захад сельгаспрадуктаў, найперш збожжа, было выгодней весці ўласную гаспадарку фальварак з выкарыстаннем адробкавай феадальнай рэнты прыгону. Сергей, хоць тэрмін гэты вывучаюць у школе, але не все дакладна ведаюць. Таму пытаюся цябе, як спецыяліста-гісторыка, што такое прыгон? Ну, найперш трэба пагаварыць пра тое значэнне, якое гэтаму тэрміну надаецца у беларускай гістарычнай навуцы. Прыгон ці прыгонніцтва, прыгонніцкая сістэма, прыгоннае права – гэта спосаб арганізацыі грамадства, для якога характэрна прымацаванне селяніна да канкрэтнага землеўладання. Бо сялянін не мог быць уласнікам зямлі, толькі карыстальнікам. А па-другое, гэта наданне землеўладальніку ці феадалу судовай і паліцыйна-адміністрацыйнай улады над селянінам. Такім чынам, селянін не можа нікуды пераехаць з таго маёнтка, у якім ён жыве, і ўладу над ім, судовую і паліцыйна-адміністрацыйную, ажыццяўляе яго пан ці землеўладальнік. У расійскамоўных беларускіх школах, падручніках выступае тэрмін, які асацыюецца, які з'яўляецца сінонімам нашага прыгону – крепасное права. І ці гэта тое самае? Ну, на самой справе гэта наш тэрмін прыгон, які выкарыстоўваюць нашы гісторыкі, калька з расійскага крепаснога права. Таму што самі сяляне, ну і паны у 18-19 стагоддзі прыгон атаясамлялі з паншчынай. То есть прыгон гэта быў сінонімам слова паншчына ці праца на панскай гаспадарцы селяніна. А сіноніма крэпасці не было. Напрыклад, у статуце 1588 года, дзе, па сутнасці, замацоўваўся прыгон у тым значэнні, як замацаванне селяніна за канкрэтным землеўладаннем, проста гаворыцца пра пахожых вольных і непахожых сялян ці ойчычаў. І, напрыклад, у польскай мове таксама няма такога тэрміна, які бы акрэсліваў тое, што мы называем прыгонным правам. Там гаворыцца падданства, гаворыцца гаспадарка фальварчна-паншчызняна, а ў ангельскай мове ёсць, напрыклад, серфдом. Гэта тэрмін, які акрэслівае тую сістэму, якую мы называем прыгонным правам. Ці правильна зразумеў? То есть наш тэрмін прыгон – это адпрацоўка на панскім полі, бясплатная, прымусовая. Яна перайшла ў расійскае разуменне крепасного права, яшчэ і асабістую залежнасць селяніна ад пана пачало абазначаць. У гістарычнай навуцы так. А калі селяніна ў 19 стагоддзі спытаць, прыгон гэта, па сутнасці, ці паншчына, ці гвалты, калі ўсёй сям'ёй ідуць у гарачыя дні на поле свайго феадала. Я гэта разумею як такая форма феадальнай рэнты, адробкавая феадальная рэнта.
Так, паншчына ці прыгон, ці любая праца на феадала – гэта, па сутнасці, форма выканання павіннасцей. Нават, можна сказаць, што падатка ў дзяржаве, таму што памешчыку перадавалі, калі кароль ці вялікі князь дараваў землеўладальніку зямлю, то ўсе павіннасці, значыцца, падаткі дзяржаўныя, которые сялін яму плаціў ці выконваў, цяпер ён выконваў на карысць свайго феадала. І можна было плаціць грашыма, можна было аддаваць прадуктамі, напрыклад, даніна, а самы аказаўся пашыраны спосаб гэта адпрацоўваць. Па-польску паншчызна, па-нашаму прыгон. І пытанне такое, а як увогуле гэта сістэма прыгону, у сэнсе паншчызна адпрацовачнай феадальнай рэнты, в Европе развівалася? У Еўропе яна была пашырана ў часы сярэднявечча. У часы сярэднявечча і ў часы сярэднявечча пачала адыходзіць. Вот, напрыклад, уласна паншчына, фізічная праца сялян на землях феадала, гэтая форма знікае ўжо ў большасці заходнееўрапейскіх краін у 12-13 стагоддзі. Ужо ў развітым сярэднявеччы. Ужо ў познім сярэднявеччы. А на ўсходзе Еўропы, наадварот, яна пачынае пашырацца з 15-го асабліва стагоддзя, 16-е стагоддзя і 18-м стагоддзі, на пачатку 19-го стагоддзя гэта самая пашыраная, уласна, форма выканання сялянамі павіннасці. І таму беларускія сяляне, я памятаю, старыя людзі, калі ўспаміналі пра тыя часы, вот то, што мы называем прыгонніцкая сістэма, у іх у нас на гарадзеншчыне было паншчына. А калісьці была паншчына, з такім страхам, памятаю, гаварыла моя бабуля. У 17 стагоддзі пагоршылася кан'юнктура на еўрапейскіх рынках, куды масава экспартавалася збожжа з Рэчы Паспалітай. Краіны захаду праз актыўнае развіццё уласнай сельгасвытворчасці пачалі менш залежаць ад прывозу збожжа з усходу. Землеўласнікі шляхта ў Рэчы Паспалітай былі змушаныя збываць збожжа па нізкіх цэнах. Каб падтрымаць ранейшы ўзровень жыцця, яны павялічвалі таварную масу праз узмацненне эксплуатацыі сялянства. Падвышалі паншчыну, накладвалі на сялян падаткі ў збожжы. Сялянскія гаспадаркі заняпадалі, сяляне галадалі. Па гэтай прычыне частка беларускіх сялян падтрымала украінскія казацкія войскі, якія прыходзілі ў Беларусь падчас украінска-польскай вайны 1648-1654 гадоў. От калі гаварыць пра прыгон як адробкавую рэнту, калі ласка, параўнай, што змянілася у Беларусі з прыходам Расіі у канцы 18 стагоддзя? З прыходам Расіі увогуле сітуацыя селяніна, як я лічу, пагоршылася. Пагоршылася, таму што на селяніна ускладзеныя былі яшчэ больш цяжкая дзяржаўная павіннасць. Трэба было плаціць падушны падатак. Ну, у часы Рэчы Паспалітай быў падымны, ён не такі быў цяжкі. І трэба было пастаўляць рэкрутаў. Гэта быў таксама вельмі цяжкі падатак, па сутнасці. Вельмі цяжкая павіннасць. А сама павіннасць, сама колькасць адробкавых дзён у год змянілася ці не? А паншчына дык не змянілася. Так і засталася. Наадварот, часам сяляне не маглі плаціць падушны падатак, за іх плаціў пан, але казаў, а вы мне будете адпрацоўваць. Вот такая сустракалася часта з'ява. Але самае галоўнае, Расійская імперія ўсё ж такі мела магутную армію, і бюракратычны апарат. І цяпер землеўладальнікам было вельмі лёгка прымушаць сялян выконваць тыя павіннасці, якія яны на іх накідвалі. У выпадку бунта, непадпарадкавання яны адразу выклікалі бліжэйшае расійскае войска. Салдаты прыходзілі і каралі сялян, прымушалі, іх прывадзілі іх, як у дакументах пішуць, в падчыненне землевладельцу. Памятаеце, як Васіль Вашчыла, колькі Радзівіл збіраў год войска ўласнае, каб бунт Вашчылы стлуміць. Мне прыпомніла сітуацыю сённяшнюю на гарадзенскім азоце, калі АМОН заганяў рабочых у цэх: ідзі, скаціна, ідзі, быдла, працуй. Вось так вельмі Расійская імперія была ў гэтым плане зручная для землеўладальнікаў, што можна было скарыстацца яе магутнасцю, каб падпарадкаваць сялян і павялічыць, напрыклад, тыя ж самыя павіннасці ў маёнтку. Мне такое пытанне, нюанс, который до конца не магу зразумець.
Паводле крепостного права в России помещики могли продавать селянов без земли, нават семью разделять, детей в один бок продать, мужа, жонку в другий бок. Ці было такое у нас перед приходом России в Речи Посполитой? Не, ну і, до речі, в Росії так само якби, така практика була редка і якби, незаконная була. Поэтому отрывать по закону селения от земли и продавать другому помещику... Гоголя «Мертвые души». Не, ну «Мертвые души» там, якби, гэта зноў жа... Купляў душы, каб перавесці іх на зямлю там у паўднёвай губерніі на чарназём. Купляў душы без зямлі. Чычыкаў. Зноў жа гэта была якби махінацыя так? Чычыкова, таму што якби, ну, памешчык яшчэ мог у межах свайго маёнтка селян пераводзіць з места на место, а якби так прадаць. Ну, заўсёды, як мы кажуць, былі всякія выхады, заўсёды можна было закон абысці. Але прыхаваны гандаль людзьмі на самой справе існаваў. У России ці ў Рэчы Паспалітай? Ну, принамсі, на белорусских землях уже в часе Российской империи. Это был, например, гандаль рекрутами. То есть помещик мог продать свое право поставлять рекрутов. Добра, ясно. Скажи, калі ласка, а калі прыгон у Беларусі быў ліквідаваны? Ну, ликвидованные, конечно, это 1861 год. До гэтага ўжо, як бы, паншчына была ликвидованная у державных володаннях, так? И, конечно, вот эта дата 1861 год, ну, важная на самой справе вельмі у истории Беларуси. Апошняя держава в Европе, которая ликвидовала вот этот прыгон, прыгонное право, крепостное право, это Россия. Чым раней сяляне станавіліся асабіста і эканамічна свабоднымі, тым раней і хутчэй развіваўся капіталізм. У заходняй Еўропе большасць сялян мела асабістую свабоду і права ўласнасці на зямлю яшчэ ў развітым сярэднявеччы ад 13 стагоддзя. У цэнтральнай і ўсходняй Еўропе сяляне атрымалі зямлю і волю толькі ў 19 стагоддзі. У былой Рэчы Паспалітай сама раней вызваліліся сяляне на землях, забраных Прусіяй у 1807-1821 годах. Наступнай стала Галіцыя пад аўстрыйскай уладай, якая напалохалася вясны народаў рэвалюцыі 1848 года. Апошняй была Расія. Да маніфесту імператара Александра II 19 лютага 1861 года. З майго дзіцячага вопыту склалася такая асацыяцыя прыгона гэтага. Это фальварку, ён адбываўся ў фальварку, сяляне працавалі ў панскім, з калгаснай сістэмай. Ці можна нейкія паралелі правесці паміж панскім фальваркам і савецкім калгасам? Ну, увогуле, якби, калгасная сістэма і прыгоннае права, прыгонная сістэма, яны, скажем так, з пункту гледжання макраэканамічнага вельмі падобныя. У чым? Па сваёй функцыі сваёй сацыяльнай. І ў тым і ў другім выпадку дзяржава хацела ўзмацніць эксплуатацыю сялянства. Эксплуатацыю сялянства, каб больш ад яго забіраць. І быў перыяд, што нельга было пакідаць вёску, не давалі пашпарты да Хрушчова, да часоў Хрушчова. Гэта таксама, як селянін прыгонны не мог пакінуць свайго пана. Менавіта аказалася замацаванне за зямлёй і прымусовая праца ў калгасе фактычна за нішто. Паншчына у нас называлася за трудадні. Да трудадні, якія былі проста смешныя, таму што за весь сельскагаспадарчы год заробак мог скласці мешок зерня, якое жанчына на сваіх плячах прыносіла за некалькі месяцаў цяжкай працы. Таму у гэтым плане, калі адкінуць ідэалагічную мішуру, то з пункту гледжання функцыі, якую выконвала паншчына ў феадальным грамадстве і калгасная сістэма ўжо ў сацыялістычным грамадстве, па вялікам рахунку яны былі аднолькавыя. Больш узяць з вёскі, больш выціснуць селяніна. Некаторыя гістарычныя з'явы, асабліва формы залежнасці чалавека ад чалавека, вельмі доўга трываюць у гісторыі праз тысячагоддзі. І ў сучасным свеце, побач з такімі вольнымі капіталістычнымі адносінамі працадаўца, наёмны работнік, суіснуюць яшчэ старадаўнія формы эксплуатацыі, як, напрыклад, прамое нявольніцтва.
Ёсць такое, напрыклад, у горных раёнах Расійскай Федэрацыі. Або феадальнае права, прыгон у сучасным свеце. І вось вам класічны прыклад, што гэтая выснова датычыцца Беларусі часоў Лукашэнкі. Класічная форма прыгону – гэта так званыя добраахвотныя лукашэнкаўскія суботнікі.